Хвала Христу, дорогие детки, и не толькі. Калі мы з вами закончылі літургічны час Вялікага посту, час асаблівага нашага навяртання, таксама разважання над пакутамі, смерцю Езуса Хрыста, мы пераходзім да святкавання Пасхі. Шматлікія чамусьці думаюць, што Пасха – гэта тая ўрачыстасць, якая адбываецца ў Вялікую суботу альбо раніцай, калі працэсія рэзурэкцыі выходзіць пад гук званоў на вуліцы нашых гарадоў вёсак. Аднак пасхальныя святы мы распачынаем святкаваць, пачынаючы ад літургіі святога чацвярга. Вялікі чацверг, Вялікая пятніца і таксама Вялікая субота з пасхальнай вігіліяй з'яўляюцца ў літургіі, называюцца трыдумам пасхальным. Як бы ўсё гэтыя 3 дні з'яўляюцца адным святкаваннем Пасхі Езуса Хрыста. Давайте прыгледзімся, дарагія дзеткі, зблізку да кожнага з гэтых дней, да яго сімволікі і таксама паслання, якое хоча нам данесці святы касцёл. Як я ўжо казаў, Пасху мы распачынаем ад літургіі Вялікага чацвярга, якая таксама называецца літургія Вячэры Пана. Таму што ў гэты дзень, дарагія дзеткі, мы нібыта вучні Езуса Хрыста сабіраемся за адным сталом, эўхарыстычным алтаром у касцёле, каб разам з Езусам Хрыстом цэлебраваць святую Эўхарыстыю. Эўхарыстыя. Менавіта ў гэты дзень асаблівым чынам яна ставіцца на першае месца, бо гэта момант нараджэння Эўхарыстыі. Апошняя вячэра, якую спажываў Езус Хрыстос сваімі вучнямі, яна, канешне, мае карані традыцыі жыдоў, бо пасхальная ноч, яна была таксама ў габрэйскага народа, і яны святкавалі пэўную урачыстасць свайго пераходу з няволі егіпецкай у зямлю абяцаную. Калі Маісей перавёў ізраільскі народ праз пустыню і даў ім свабоду і новае жыццё. І ўсё гэта дзеялася дзякуючы моцы Божай. Таму у тую ноч, перад тым, як ізраільскі народ выйшаў з Егіпта, Бог наказаў, каб усе габрэі спажылі вячэру, спажылі пасхальнае ягнё разам, і каб кроўю гэтага ягняці яны пэўным сэнсе пазначылі бэлькі сваіх дамоў, каб анёл смерці, які прайшоў тады праз Егіпет, каб учыніць кару, не дакрануўся габрэйскіх сем'яў, тых сем'яў, якія былі верныя Пану. На гэты ўспамін Езус Хрыстос таксама сабірае сваіх вучняў, каб адсвяткаваць габрэйскую Пасху. Але гэтае святкаванне, гэтая пасхальная вячэра ўжо мела інны кшталт. Яна мела кшталт новага запавету, таму што Хрыстос Пан, праўдзівы Бог і праўдзівы чалавек, застаўляе сябе падчас гэтай вячэры нам назаўсёды у постаці віна і хлеба. Менавіта падчас гэтай вячэры Хрыстос устанаўлівае святую Эўхарыстыю, беручы хлеб, беручы віно, ён раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце, гэта цела маё, бярыце і піце, гэта кроў мая, гэта новы запавет, гэта чыніце на маю памятку, гэта значыць, цэлебруйце ад гэтага моманта гэтую вячэру, вячэру сустрэчу з сапраўдным Богам, з Богам, які стаў для нас вельмі блізкі. Праз тое, што мы яго цяпер можам убачыць у эўхарыстычных постацях, а таксама яго прыняць. Гэта вельмі важны момант, які дае нам да зразумення і падкрэслівае асаблівым чынам важнасць святой Эўхарыстыі, святой мшы, каб мы ў Вялікі чацверг падзякавалі Богу за гэты дар, што ён заставіў нам гэты прыгожы падарунак сябе ў Эўхарыстыі, у хлебе, які мы штодзённа можам прымаць у касцеле. Праз гэта мы можам мець Пана Бога блізка свайго сэрца. Таксама вельмі важны аспект, які падкрэсліваецца падчас гэтай урачыстасці літургіі Вячэры Пана, гэта святарства. Бо акрамя таго, што Езус Хрыстос падчас апошняй вячэры устанавіў Эўхарыстыю, святую мшу, то таксама і устанавіў тых, якія гэту Эўхарыстыю моцаю яго благаслаўлення будуць рабіць відавочнай. А эўхарыстычны хлеб, жывы Езус Хрыстос на алтарах усёй планеты становіцца для нас бачным, дарагія дзеткі, дзякуючы рукам святароў. Святары бываюць розныя, могуць быць яны і добрымі, могуць часамі быць і не такімі, але якім бы грэшным не быў бы святар, то ягоныя рукі маюць моц ператварыць хлеб і віно у сапраўднае цела і кроў Езуса Хрыста. Рукі святара раздаюць нам Бога. Таму гэты дзень асаблівым чынам трэба нам таксама, дзеткі, падзякаваць
за тое, што мы ў Беларусі маем святароў, а праз гэта маем жывога Бога, што ёсць святары, якія нас хрысцяць, якія даюць нам Еўхарыстыю, якія нас спавядаюць, якія вянчаюць, якія удзяляюць нам іншых сакраментаў. Дзякуючы святарам мы прыбліжаем сабе Бога. Таму варта ў гэты дзень асаблівым чынам памятаць у сваіх малітвах пра тых святароў, якіх мы пазналі, асабліва пра нашых пробашчаў. Асаблівым момантам у літургіі Вялікага Чацвярга ёсць рытуал абмыцця ног, які адбываецца на ўспамін аб тых дзеях, якія сам Jesús Христос учыніў падчас апошняй вячэры, калі, падперазаўшыся, ён абмыў ногі ўсім сваім вучням, тым самым паказваючы пэўную пакору, лагоднасць, але таксама і жаданне служыць. Гэтым абрадам, які здзяйсняецца падчас літургіі, калі святар абмывае ногі мужчынам за нашых парафій, з'яўляецца прыпамін нам, што Jesús Христос заставіў нам новую запаведь, каб мы любілі адзін аднаго, а любоў праяўляецца не ў словах, але толькі ў канкрэтных дзеяннях, калі мы пачнем, дарагія дзеткі, адзін аднаму служыць. Часамі трэба прынізіць свой эгоізм, так як прынізіў Jesús Христос, будучы Богам, які пачаў мыць ногі свайму стварэнню. Мы таксама павінны ў пэўным сэнсе часамі ў пакоры служыць тым, якія патрабуюць нашай дапамогі. Jesús Христос паказаў нам узор. Цяпер нам трэба рабіць нічога іншага, як толькі наследаваць яго ціхае, лагоднае і пакорнае сэрца. Таксама вельмі важным момантам, дарагія мае дзеткі, з'яўляецца момант хвала на вышынях Богу. Таму што праз увесь вялікі пост, які адбываўся, мы не чулі гэта гімна, так, толькі на ўрачыстасцях святога Юзафа, звеставання Пана, таксама ў нядзелю лятары. І такі момант першы, ужо пасхальны, калі гэты гімн пачынае гучаць у касцёлах, з'яўляецца менавіта Вялікі Чацверг. І гэты гімн спадарожнічае не толькі музыцы арганаў, якія гучаць, але асаблівым чынам і званоў. Тады ўсе званы, тыя, што ў касцеле, тыя, што на вежах вісяць, пачынаюць гучна званіць, у апошні раз абвяшчаючы тую хвалу аж да ўваскрасення Jesúsa Хрыста. Бо ад моманту Вялікага Чацвярга усе званы ў касцеле, а таксама тыя, якія знаходзяцца на яго вежах, замаўкаюць. Бо ад гэтага моманту наступае пэўны момант літургічнай цішыні і задумы. Бо Jesús сённяшняга дня будзе сімвалічна забраны ў цямніцу, будзе чакаць свайго прысуду, каб памерці і панесці смерць крыжовую за нашыя грахі. На заканчэнне літургіі Вялікага Чацвярга, дарагія дзеткі, мы заўсёды бачым, што адбываецца эўхарыстычная працэсія. Калі бярэцца Jesús Христос прысутны ў эўхарыстычным хлебе і пераносіцца ў так званыя сімвалічныя, пабудаваныя ў нашых святынях цямніцы. Гэта традыцыя вельмі прыгожая і дапамагае нам яшчэ так больш абразова перажыць тыя падзеі, якія адбываюцца ў гэты дзень. Бо пасля апошняй вячэры Jesús Христос з сада Аліўнага, дзе прабываў на малітве, быў забраны ў цямніцу і чакаў прысуду. Таму Эўхарыстыя, жывая прысутнасць Jesúsa Хрыста, цяпер знаходзіцца ў сімвалічнай цямніцы. Гэта асаблівае месца ў касцеле. Jesús Христос, перад тым, як яго схапілі, доўга маліўся, прасіў вучняў, каб маліліся з ім. Яны спалі, былі змучаны, ён іх будзіў, казаў: «Памаліцеся хаця б гадзіну са мною, бо пакусы будуць вас змушаць для таго, каб вы мяне здрадзілі, але маліцеся, каб гэтая спакуса не мела над вамі сілы». Таму момант, калі сімвалічна Христос, жывы ў Эўхарыстыі, знаходзіцца ў цямніцы, гэта момант, калі мы павінны прысвяціць шмат часу на асабістую малітву. Тут пры цямніцы трэба памаліцца, падзякаваць Jesúсу Хрысту за дар Эўхарыстыі, святарства, а таксама прасіць яго аб моцы, каб даваў нам быць добрымі і тоеснымі хрысціянамі. Вялікая пятніца, альбо пятніца мукі Пана. Гэта дзень цішыні. Мы чулі ў Вялікі Чацверг званы, што яшчэ спадарожнічаў спеву арган. Сёння гэтага нічога няма. Першы момант, які сустракае нас падчас літургіі Вялікага Пятніцы, гэта цішыня. Святар на пачатак літургіі у цішы уваходзіць у храм. Ягоныя шаты маюць чырвоны колер. Чырвоны колер – гэта сімвал крыві, пралітай за нас, мукі Пана,
падчас якой кроў Хрыста была пралітая, але таксама колер любові. Бо Єсус Христос терпів ще пакути, усе зняваги дзеля любові до кожного з нас. Тому святар, який приходить у тиші до алтара, ложится ніцма, ложится крыжом. Гэты знак называецца прастрацыя. Момант, калі цалкам святар аддаецца ў малітве і ў пэўнай літургічнай пакоры Єсусу Христу. Гэта сімвал не толькі пакоры, але таксама сімвал просьбы аб прабачэнні за тыя знявагі, якія мы, як чалавецтва, учынілі Єсусу Христу. Вельмі важным момантам падчас гэтай літургіі, дарагія мае браты і сёстры, з'яўляецца літургія слова. Яна вельмі багатая. Асаблівым чынам багатая яна ў тое Евангеліе, мукі Пана, якое чытаецца ў разбудаванай форме, па ралях. Асаблівым чынам мы хочам быць сведкамі, увайсці праз свае думкі, праз пэўную фантазію у тыя падзеі, тыя месцы, калі Христос Пан, наш Збавіцель, цярпеў раны, быў асуджаны, ішоў на кальварыю і ўрэшце рэшт памёр. Пасля таго, як святар прачытаў, што Єсус Христос сказаў тыя апошнія словы, мы ўсе кленчым і ў цішы ў задуме просім Бога аб прабачэнні, што ў гэтай смерці, у гэтай ганебнай смерці на крыжы усе мы мелі пэўны удзел. Таму просім, каб Христос нас прабачыў і ўзмацніў, каб гэтая ахвяра ў нашым жыцці не была дарэмная, каб мы па-сапраўднаму стараліся узнагарадзіць Яму за ўсе гэтыя раны і цярпення добрымі ўчынкамі і тоесным хрысціянскім. Пасля адчытання Евангелія мукі Єсуса Христа, таксама гамілія, якая тлумачыць гэтае цярпенне нашага Бога, якое ён адбыў тут на зямлі, адбываецца ў літургіі вельмі важны момант, які называецца адорацыя крыжа. Памятаеце, ўжо ад 5-й нядзелі Вялікага посту крыжы ў касцеле ўсе былі закрыты фіялетавым матэрыялам, як паказаць нам, што цяпер няма тога важнага сімвала, які з'яўляецца сімвалам нашага забаўлення. У Вялікую пятніцу, у дзень, калі Єсус Христос памёр, гэты дзень не цэлебруецца Еўхарыстыя, адбываецца толькі набажэнства, якое мае набажэнства Вялікай пятніцы, такую разбудаваную форму, гэты крыж нанова адкрываецца. Каб нам нанова адкрыць тыя раны, тыя цвікі, тую цярновую карону, то цела Єсуса Христа, якое вісіць на крыжы, якое пакутавала, якое памерла дзеля таго, каб даць нам вызваленне. Святар адкрывае крыж паступова у 3 прыёмы. Першы раз адкрывае першую руку, пазней другую, пазней усё цела, якое вісіць на крыжы. І гэта традыцыя бярэцца з старажытнага Єрусалема. Калі былі знойдзены рэліквіі святога крыжа, біскуп Єрусалема нёс іх у храм, высока паднімаючы і паказваючы ўсяму народу, які ішоў за ім, крычучы: «Вось трэба крыжа, на якім Христос памёр!» І ўсе станавіліся ў гэты момант на калені і крычалі: «Пойдзем з паклонам!» На гэты ўспамін у літургію Вялікай пятніцы увайшоў той момант адкрывання крыжа, таксама з той вялікай акламацыяй, з клікам «Вось дрэва крыжа!» А мы ўсе з пэўным такой задумай і пашанай кленчым, каб паказваючы сваю пашану да гэтага знака забаўлення, знака Божай любові. Вялікая пятніца і адарацыя святого крыжа – гэта таксама такі момант, калі мы, дзеткі, можам зрабіць пэўны рахунак сумлення. Як мы ушаноўваем знак крыжа ў сваім жыцці? Ці робім яго з належнай годнасцю, калі пачынаем малітву? Ці яго робім па-сапраўднаму пабожна, называючы імёны Святой Троіцы? Калі мы яго робім па-сапраўднаму годна? Ці робім знак крыжа годна, калі праходзім каля касцёла? Ці ўвогуле яго робім, калі праходзім каля храма альбо крыжа? Вялікая пятніца нас вучаць. Крыж – гэта знак, на якім Христос памёр і таксама даў нам поўную свабоду. Заканчваецца святая літургія пасля таго, як удзелена была святая камунія вернікам, перанясеннем эўхарыстычнага Єсуса Христа з сімвалічнай цямніцы у сімвалічны гроб, які таксама будуецца ў нашых касцёлах. У гэты момант адкрываецца фігура ў гэтым сімвалічным гробе Єсуса Христа памерлага.
Мы бачым Езуса Христа не толькі ў Харысты, але таксама ў сімвалічнай скульптуры, якая паказвае нам змярцвелае цела нашага Бога. Езус Христос знаходзіцца ў магіле, і ўвесь гэты час, пакуль ён там знаходзіцца, гэта час, калі мы павінны пілігрымаваць да гробу Пана, каб прасіць патрэбныя ласкі, каб прасіць прабачэнне, каб таксама ў пэўнай ціхай малітве быць з Христом, які адышоў як чалавек з гэтага свету. І вось, дарагія дзеткі, Вялікая субота. Ад самага рання Вялікая субота вітае нас вельмі такім прыгожым абрадам, падчас якога святары асвячаюць велікодную ежу. Гэтую ежу мы будзем спачуваць у велікодны паранак. Калі прыйдзем з ранішняй святой імшы з касцёла і сядзем усёй сям'ёй, благаславім гэтую ежу і будзем разам святкаваць Пасху Пана. Асвячэнне велікоднай ежы таксама бярэ свае карані з жыдоўскай традыцыі. Таму тыя рэчы, тая ежа, якая павінна знаходзіцца ў нашым кошыку, мае сваё сімвалічнае значэнне. Так, яйкі, якія мы фарбуем у прыхожым, з'яўляюцца сімвалам новага жыцця, якое нам дае Езус Христос пра сваю смерць і воскресенне. Вендліны і мяса, якое таксама асвячаецца ў гэты дзень, яны прапамінаюць нам аб пасхальным баранку, якую габрэі, якога елі перад тым, як выйсці з няволі на свабоду, на шлях зямлі абяцанай. Таксама усе іншыя стравы, якія мы нясём, каб асвяціць, з'яўляюцца момантам тых траваў, тых дадаткаў, якія таксама Бог казаў начыніць гэтага баранка, які спажывала ўся сям'я падчас пасхальнай ночы. Важным таксама прадметам, які павінен быць у нашых кошыках падчас асвячэння, гэта соль, каб прыпомніць нам пра смак веры, які мы павінны несці ў нашых сем'ях. Але вельмі моцна вас прашу, каб мы не думалі, што асвячэнне яек, кулічоў і ўсяго іншага з'яўляецца дзесьці важнейшым у Вялікую суботу рытуалам. Гэта толькі прыгожы сімвал, пра які трэба задбаць, але памятаць, што ў гэты дзень асаблівым чынам нам трэба наведаць гроб панскі, дзе Езус Христос знаходзіцца, які чакае на змёртвых паўстанне, каб там памаліцца, але таксама прыйсці на вігілійную пасхальную святую імшу, якая звычайна ў касцёлах адбываецца, калі ўжо пачынае цямнець, каб паказаць пэўны кантраст цемры людскога граху і занядбання і святла ў воскресенні Езуса Христа, якое ён прыносіць у гэты свет. Літургія пасхальнай вігіліі, яна распачынаецца ад благаславення агню. Звычайна ўсе вернікі павінны выйсці на двор дзядзініц касцёла, дзе будзе распалена вялікае вогнішча. Агонь благаслаўляе святар. Пазней ад гэтага агню ён запальвае вялікую свечку, якая называецца пасхал. На гэтай свечкі віднеюцца знакі, сімвалы уваскрослага Хрыста. Там ёсць сімвалічныя раны Езуса Христа, які святар утыкае ў крыж, намаляваны на гэтым пасхале, на гэтай свечцы. Таксама там ёсць грэцкія літары альфа ў версе і омега, пачатак і канец грэцкага алфавіту, каб паказаць, што Христос для нас з'яўляецца пачаткам і канцом, што ён для нас з'яўляецца усім на гэтым свеце, каб паказаць, што ён для нас вельмі важны. Пасля таго, як святар накрэсліць на гэтай вялікай свечцы бягучы год той Пасхі, якую мы адзначаем, трыумфальна запаленая свечка пасхал уносіцца ў касцёл, дзе выключаны ўвесь свет. Тройчы святар паднімае высока свечку пасхал, абвяшчаючы святло Христова, як бы знак, што Христос, вось ён прынёс нам свет. На гэтыя заклікі паступова свету святыні пачынае запальвацца, аж пакуль усё не пачынае зіхацець святлом. Пасля таго, як пасхал быў устаноўлены каля амбоны алтара Слова Божага, святар пачынае прыгожа спяваць прыгожую малітву, якая называецца экзультат. І ў гэтай малітве ён як бы абвяшчае перамогу святла над цемраю, перамогу воскрослага Езуса Христа над смерцю і грахом. Пазней наступае літургія слова. Вельмі шмат чытанняў там, дарагія дзеткі, якія асаблівым чынам распавядаюць нам пра гісторыю збаўлення ўсяго чалавецтва. Асаблівым чынам большая частка гэтых чытанняў паходзіць са старога запавета, каб паказаць, як Бог рыхтаваў нас да пераходу
ад гэтай цемры у святло новага запавету, якім ёсць Езус Христос. Перад тым, як прачыталася апошняе чытанне старога запавета, урачыста спяваецца хвала на вышынях Бога, б'юць усе званы ў касцеле, на вежах, па-сапраўднаму адчуваецца ў касцеле радасць, бо гэта такі момант гучнага пераходу ў новы запавет, у запавет Езуса Христа. Таксама ад свечкі пасхал запаліваюцца свечкі на алтары, каб паказаць, што гэты свет уваскрасення запальвае прысутнасць Хрыста, які прысутнічае на ўсіх алтарах усяго свету па сённяшні дзень. Пасля таго, як адчытваюцца чытанні новага запавету, адспяваецца урачыста алелюя, таксама Евангелие, якое ўводзіць у нас у клімат, скажем, гэта уваскрасення нашага Бога, мы слухаем гамілію. Пасля гаміліі адбываецца вельмі важная літургія, якая з'яўляецца вельмі важным момантам вігіліі пасхальнай. Гэта літургія святога хросту. Момант, калі асаблівым чынам у нас стаіць сімвал вады. Вода з'яўляецца сімвалам жыцця. Jesús Христос уваскрос, каб даць нам новае жыццё. І дзякуючы святому хросту, той вадзе, якая спадае на нашыя скроні, калі мы маленькія, калі нас бацькі прыносяць у касцёл, мы становімся дзецьмі святла, дзецьмі ўваскрасення і нашчадкамі той спадчыны, якую паабяцаў нам уваскрослы Христос, валадарства нябеснага. Таму асаблівым чынам, калі у парафіі дзесьці ёсць дарослыя, якія не прынялі хрост, яны рыхтаваліся ўвесь гэты час да прыняцця гэтага сакрамента у вігілію пасхальную, урачыста перад усім касцёлам яны прымаюць гэты святы хрост. Калі такіх людзей няма, то тады адбываецца урачыстае асвячэнне хрысцільнай вады. Гэта тая вада, якая не проста будзе такой вот святой вадой, якую будуць браць усе ў касцёле, але гэтай вады падчас усяго года да наступнай Пасхі святары ў гэтым касцеле будуць хрысціць новых дзяцей Божых, новых дзетак, якіх прынясуць маладыя бацькі, каб ахвяраваць іх Богу, каб яны памёрлі для гэтага света і нарадзіліся для уваскрасення. Пасха – гэта асаблівы момант, радасны момант і цэнтральны момант перажывання хрысціянскага паклікання. У гэтыя дні мы разважаем над тым, што Езус Христос цярпеў, што Ён пакутаваў за нас і што Ён уваскрос дзеля таго, каб мы калісьці уваскрослі разам з Ім.